Трэці месяц у розных гарадах Беларусі адбываецца адно з галоўных прапагандысцкіх шоу Лукашэнкі перад так званымі прэзідэнцкімі выбарамі – марафон адзінства. Сам ён абяцаў, што гэта будзе свята нацыянальнай культуры. Пусть яркие краски и мелодии творчества во всех уголках страны пробудят в сердцах белорусов любовь к своей родине. Гэта было 17 верасня, калі Лукашенко абвяшчаў пачатак гэтай акцыі. А вось рэальнасць. Адзіная задача гэтага марафону – абуджаць любоў да самога Лукашэнкі. Паміж песнямі на гэтых канцэртах выступаюць чыноўнікі і прапагандысты. І ўсе як адзін заклікаюць быць адданымі Лукашэнку. Он всего себя, свое сердце, свою душу положил за нашу Беларусь. Отдает и будет отдавать ее нам. И мы его никогда не предадим и никогда не подведем. Правильно? Марафон адзінства стаў грандыёзнай перадвыбарчай піар-акцыю падтрымку Лукашэнкі. Ён праходзіць у найбуйнейшых гарадах краіны. Яго транслююць і па дзяржаўных тэлеканалах. Самыя адданыя Лукашэнку чыноўнікі просяць беларусаў масава ісці на выбарчыя участкі 26 студзеня. Совсем скоро, через несколько недель, мы будем с вами делать выбор. Мы будем выбирать будущее своего народа и своей страны. И если мы хотим, чтобы мы жили в такой прекрасной стране, которую мы любим, которой мы гордимся, мы должны сделать абсолютно правильный выбор. Калі нехта раптам забыўся, які выбор правільны, вам тут жа нагадаюць. За нашу Беларусь, за нашего президента, которого мы не подведем. Каб гэты наказ запомніўся, мала сказаць. Трэба яшчэ праспяваць. Улыбнется спокойно диктатор, глядя в родины мирное небо. Сильна у батьки натура, и понять давно всем пора. Да, в Беларуси есть диктатура справедливости и добра. На канцэртах у розных гарадах выступаюць розныя госці. Але пасланне, як нібыта, зробленае кожны раз под копирку. Буквально через несколько недель нас ждет важнейшее общественно-политическое событие этого года – выборы президента нашей страны. Мне кажется, не нужно никому ничего объяснять. З гэтым не паспрачаешся. Вердикт так званых выбораў 26 студзеня там ужо вынеслі. Время выбрало нас! Время выбрало нас! А паміж песнямі і агітацыяй за Лукашэнку чыноўнікі і прапагандысты карыстаюцца нагодай, каб трошки папалохаць. Наши беглые оппозиционеры за деньги западных правительств, западных разведок Литвы, Польши, Великобритании, США готовят сценарий по силовому захвату Беларуси. Громить, бомбить, всех резать. Гэта быў кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрый Круты. Нагадаю, калі вы забыліся, мэта гэтага марафону, як кажуць арганізатары, паказваць багацце беларускай культуры. Вось так яго паказаў у берасці дырэктар нацыянальнай бібліятэкі Вадзім Гігін. Сунетесь, получите по зубам, костей не соберете. На гэтай грандыёзнай піар-акцыі не толькі хваляць Лукашэнку і дзякуюць яму. За раялем там таксама Лукашенко, правда, Мікалай. І гэта далёка не ўсе Лукашэнкі звязаныя з марафонам адзінства. Усе гэтыя канцэрты арганізоўвае нявестка Лукашэнкі Ганна Сялук. Яна генеральны прадусар музычнай медыякампаніі. Сялук – гэта яе творчы псеўданім. Ганна – жонка Дмітрія, другога сына Лукашэнкі. І яна вельмі любіць творчасць. За 3 гады яна напісала больш за 100 вершаў. Таксама Ганна двойчы перамагала на конкурсе «Песня года Беларусі» як лепшы аўтар слова ў 23 і 24 годах. Вы, пэўна, чулі вершы Ганны. Адзін з іх прысвечаны свёкру.
Гэта не адзіны шлягер Ганны. Вось гэты таксама чулі многія. Ганна настолькі важны для ўладаў творца, што на ўручэнне ўзнагароды шансон года ў Расею яна лятала урадавым бізнес-джетам. А як жа? Музычная медыакампанія зарэгістраваная ў ліпені 22 года ў цэнтральным раёне Менску. Адрас супадае з адрасам Палаца Рэспублікі. Гэтая кампанія ўваходзіць у рэестр Мінкульту, што і дазваляе ёй арганізоўваць масавыя мерапрыемствы. У нас есть полное понимание и, не побоюсь этого слова, полное ощущение, что это будут действительно очень достойные и масштабные и интересные концерты. І што важна, за іх арганізацыю плоцяць грошы. Падобныя мерапрыемствы каштуюць некалькі сотняў тысяч рублёў. Напрыклад, у 22 годзе святкаванне Дня народнага адзінства абышлося ў 780 тысяч рублёў, або амаль 300 тысяч даляраў па тагачасным курсе. І ўсё гэта фінансуецца за кошт дзяржбюджэта. Але будзем шчырымі, марафон адзінства – гэта не толькі канцэрты. Таксама ў рамках акцыі праводзяцца круглыя сталы, дыялогавыя пляцоўкі з вучнямі і студэнтамі, мітынгі. У берасці, напрыклад, моладзь вучылі рабіць выбор. Вижу по глазам, хотите мне рассказать, что у вас здесь происходит? У нас происходит регистрация учащихся. Учащимся нужно записать свою фамилию, имя и сделать свой выбор. Либо мандаринчик, либо вафельку. А что бы выбрали вы? Я бы вафельку. Далей адбылося тое, што не прыдумаеш наўмысна. Чалавеку, які хутка зрабіў свой выбор, патлумачылі, што трэба рабіць менавіта правільны выбор, а не свой. Я скажу вам по секрету, нужно выбрать витаминчик. Он полезный. Здесь для организма все элементы. Ну, што лепш можа патлумачыць сутнасць выбараў у Беларусі. У рамках гэтага марафону праводзяць вахты памяці, вела- і аўтапрабегі, тэматычныя конкурсныя праграмы, а нават экскурсии и не абы куды. Традиционно в программе марафона экскурсионный маршрут. Александрия, малая родина президента, привлекает гостей из разных уголков мира. В скромной деревянной школе, где учился Александр Лукашенко, ничего не изменилось. Сегодня это музей, а его парта – самый популярный экспонат со своей легендой. Хочешь успеха и карьерного роста – садись и мечтай. И не ва ўсіх гэтая мара, кажа Лидия Ярмошина, добрые. Они хотят, чтобы мы отказались от себя, от своих традиций, от своей памяти, от нашего президента, от своего выбора. Не бываць гэтаму, ва ўнісон з Ярмошинай абяцае Ірына Рынейская, старшыня Бабруйскага райвыканкаму. Единственным источником власти в Республике Беларусь является народ. И власть у нас народная. И президент у нас народный, наш президент. А што на гэта народ? Ну, калі і так прымусілі ісці, то людзі танцуюць, весяляцца, добры настрой, усмешкі. Отлично! Нравится концерт? Нравится очень даже! Я просто человек по себе веселый, поэтому мне все нравится! Ну і сапраўды, не прападаць жа доброму настрою, калі і так за ўсё плоцяць самі беларусы.